Віктор Гушчэня – лепшы вадзіцель школьнага аўтобуса па выніках раённага конкурсу, які прайшоў у Салігорску ў жніўні. Вадзіцель пясчанскай сярэдняй школы – дасведчаны, адказны спецыяліст, якога паважае калектыў і любяць дзеці. Менавіта так апісваюць свайго таварышча калегі. Гущеня Виктор Николаевич, водитель нашего школьного автобуса, очень опытный специалист. Вообще у нас 101 учащийся, из них 87 на подвозе. Поэтому трудно переоценить значение безопасной перевозки детей. Она стоит у нас, основная задача нашего учебного заведения. Поэтому с Виктором Николаевичем нам очень повезло. Віктор Гушчэня прызнаецца, што работу любіць. Самае важнае – адказнасць перад бацькамі, падкрэслівае вадзіцель, бо яны кожны дзень перажываюць за сваіх дзяцей. Графік работы Віктара распісаны пахвілінна. 4 асноўныя школьныя маршруты, падвоз дашкольнікаў, трансфер дзяцей на урокі плавання ў Салігорск, арганізацыі дзіцячых экскурсій. Можна упэўнена сказаць, што спецыяліст спраўляецца са сваёй справай на ўсе 120%. Основной маршрут у меня получается Песчанка-Дубица, потом обратно детей привожу и уезжаю на Гаврильчицы, и потом обратно привожу. До его деревни я обслуживаю, привожу деток в школу и обратно. В основном стараемся находить с детками понимание, и по возрасту у нас получается все хорошо. Нужно находить подход ко всем, как маленьким, так и взрослым. Дарэчы, пясчанская школа да прыёму дзяцей гатовая. Тут зроблены касметычны ремонт, абноўлены спартзала і навучальныя класы. Ужо 1 верасня установа адукацыі расчыніць свае дзверы для навучэнцаў. Школа готова к новому учебному году, паспорт готовности подписан. У нас насчитывается 101 учащийся и воспитанник на начало учебного года. 4 первоклассников, мы ждем 1 класс. У нас работает 3 молодых специалиста. Вот прибыл молодой специалист, учитель белорусского языка и английского языка. Продолжили работу наши молодые специалисты, воспитатель дошкольного образования, заместитель директора по воспитательной работе. Поэтому ждем детей, ждем 1 сентября. Ужо 28 жніўня Віктор Гушчэня прадставіць на абласным этапе конкурсу на лепшага вадзіцеля школьнага аўтобуса не толькі пясчанскую сярэднюю школу, але і Салігорскі раён.